на жаль, рэдка, праўда, але бывае. Народу пакуль все равно няма. Так што можна сказаць пару-тройку вступных слоў маіх, як звычайна. Ведаеце, а сёння, оказывается-то, не просто гадавіна Чарнобыльскай аварыі, а 40-я гадавіна. Во як хутка ляціць час. Я сёння раскажу вам про то, што памятаю я, і як я бачу то, чым павярнулася гэта катастрофа для Беларусі в ранейшы час і чым яна аукаецца для Беларусі цяпер. Там є вельмі цікавыя моманты. Плюс я раскажу про тое, як в параўнанні з украінцамі у нас што адбывалася. Таму што сёння глядзеў на адным украінскім вельмі крупным канале гістарычным пра Чарнобыль таксама, Палатнюка такога гутарку з аўтарам канала, з адным з аўтараў канала. І я магу сказаць, што як заўжды знаходзіцца чалавек, які пра беларусаў гаворыць даволі кепска. Мы прям ніяк не адрэагавалі у параўнанні з астатнімі, ўсё ў такім духе. Пра гэта таксама пагаворым. Ну што ж, з вами я, Зухзміцер. Калі вы зайшлі на мой канал, то вы ўжо, мабыць, ведаеце, што я веду свой канал па-беларуску, пагэтаму все будзе па-беларуску далей. Вы згодны з тым, што жыве Беларусь, слава Украіне і Сакартвела гаўмарджос. Ну і адразу таксама пару слоў. Ставце падабайкі, пішыце каменты, але калі вы ў Беларусі, гэтага не рабіце, таму што мой канал прызналі ў пятніцу экстрэмісцкім. Не ведаю, радавацца ці плакаць, ці проста плюнуць на это. Ну, час пакажа. Але медальку далі. Так, ну ідзе народ, я ось уже 2 хвіліны распінаюсь, а нікога няма. Ау, народ, вы дзе? О, першы чалавек, прывітанне. Адкуль вы? Галоўнае, щоб не товариш майор. Заходзіць, выходзіць. Хаця вже насправді без розніцы, товариш майор ці не товариш майор. Главное, щоб не сапраўдны палкоўнік. Ну што ж, я, калі здарылася аварыя на ЧАЭС, дарэчы, спадар, калі ты раптам беларус, калі вы дваіх беларусы, бахніце спасылачку на гэты стрым, щоб падцягнуліся людзі, калі ласка. Але, ну, зноў жа, не беларусам у Беларусі. О, аж 6 чалавек, во, прям бомба. І так, калі здарылася аварыя, мне было 6 гадоў. Пагэтаму я памятаю, магчыма, не ўсё дакладна, як тады было. Вельмі прыемна бачыць 14 чалавек. Але все равно штосьці і я в той час памятаю. Мне это было 11, а моей сестре было на той момент 2 годика. Что ж, в моей памяти на той день. Насколько я памятаю, у нас в Беларуси, в моих краях, про то, что здарилось нечто на Чернобыльской АЭС, стало літаральна пару дзён вядома. Правда, это было вядома на ўзроўні чутак. Это не было як дакладная інфармацыя. Людзі адносілись да гэтага даволі спакойна, таму што інфы аб тым, якая рэальная небяспека будзе, большасць людзей проста не ведалі, не разумелі на той момант. Поэтому людзі хадзілі па вуліцы, дні тады былі даволі сонечныя, суха, нават в нашай паўднёвай частцы Беларусі, і вялі сябе як звычайна. Але вось так жа здарылася, што калі прашлі крышачку даждзі, жоўтая пенка з'явілась. Привіт, дядя. Привіт, Заген Ю3В, ох ты. Кого-то мне нагадывает, с кем я давно знакомы. И на эту пенку люди стали говорить, что вось, гэта и радиация. Насамрэч, хутчэй за ўсё такое бывало и ў іншыя гады раней, але люди не звярталі на гэта увагі,
По той простай прычыне, што ну, гэта была звычайная штука. А магчыма, ў той год рэальна проста больш смыла пылка. Наконт таго, што гэта была радыяцыя, ну это, конечно, крышачку смешна. Зноў жа таму, што потым растлумачылі былі навукоўцы, што гэта звычайная пока дядя. Ну, привет, пока дядя. Што гэта звычайная пыльца раслін. Зробім мою морду крышачку бліжэй, чтоб мяне лепш было чутно, потому што я сейчас без навушнікаў гавару чыста ў мікрафон планшета. Дарэчы, зараз я на секунду знікну, я зірну, як моя камера стане лепш, калі я яе крышачку пратру, ці не стане. Ну, особо лепш не стало. Памятаю яшчэ такія штукі, што некаторыя людзі дзесьці начытались і пачалі капаць йод у малако, звычайны йод з аптэкі і піць самі, паіць сваіх дзяцей. Гэта не было сверхмасава, наколькі я памятаю, але тым не менш некаторыя людзі так рабілі. Мои родныя не памятаюць гэтага, але я памятаю, што так было. Магчыма, не адразу ў гэты год, не адразу ў першыя дні, але тым не менш гэта дакладна было. Ну і само сабой, у нашым горадзе таксама пагналі ўсіх на першамайскую дэманстрацыю. У нас, правда, тады ў нашым горадзе не заганялі прям дзяцей прымусова, толькі для дарослых это стасавалось. В некоторых городах больш крупных, конечно, заганялі і прымусова. Дзеці носились по лужах, гулялись у песку, хапали радыяцыю прям вовсю. Гэта, конечно, в будучыні сказалось. У нас вельмі десяткі разоў, насколько я чытаў, в некоторых регионах нават в 30 разоў больш было захворванне на шчытападобную залозу. А такая штука, ну, захворванне, это ж уже калі бяда якая-то, хвароба развілась. А людзей, у якіх просто павялічаная шчытападобная залоза была, ну, іх я не ведаю. Праз аднаго было. І у нас у школе хадзілі рэгулярна, правяралі, заміралі. Насколько я памятаю, гэта было по пару разоў у год. Мой бацька, калі што, таксама ўдзельнічаў у ліквідацыі гэтай аварыі. Я дакладна, на жаль, не ведаю, чым ён там займаўся. З аднаго боку, мне казалі, што ён, мабыць, арганізоўваў там гандаль, таму што в гандлёвай сетцы працаваў, таму што там скрам всех людзей эвакуявалі, і не было каму працаваць. Але ад яго я памятаю, што ён расказваў, што мы ўколы машын. Магчыма, адно і другое дапаўнялі адзін аднаго. І самае цікавае, што ён прям расказваў, што іх ратавалі ад радыяцыі гарэлкай. Гаварылі, што чырвонае віно нашмат лепш, але чырвонае віно прям складаней даставіць, даражэй, пагэтаму, ну, хлопчыкі і дзяўчаткі, давайте водачку. Класна прям. Насколько я ведаю, юдамарын стары прэпарат, але чамусьці ён не свяціўся тады ў нашых мясцінах. Наконт таго, якія тэрыторыі пакрыла радыяцыяй, зноў жа, у некаторых крыніцах, нават цяпер на роліках на ютубе, я бачу розныя звесткі, але гэта гаворыцца в асноўным пра 23% беларускай тэрыторыі, в наших беларускіх роліках. І калі я гляджу карты, я просто бачу, што няма кучы раёнаў, якія таксама былі прызнаныя з павышанай радыяцыяй. Так, магчыма, там паказаны на картах, якія я бачыў, толькі раёны, з якіх прама адсяляць трэба было людзей, ці вельмі моцна абмяжоўваць спажыванне вырабленых на месцы прадуктаў. Але, да, цікава, то людзі былі, то людзі отвалились. О, прывітанне з 4 чалавекам. Падабайку, калі вы не ў Беларусі, то бахніце, калі ласка. І каменцік напішыце, хто вы, адкуль. І як вы памятаеце,
у сваім жыцці чарнобыльскую аварыю? І сколькі вам было годзікаў тады? Ну, дык вось, на чом-то я спыніўся. Не падкажаш, на чым я спыніўся. Я соседа свайго пытаю. Я спыніўся, мабыць, на тым, што Юдамарын чамусьці адсутнічаў в масавым доступе. Не, я спыніўся на... О, вітаю. В тэлеграме пишут, не адключыў. Я спыніўся на тым, што забруджана была в той ці іншай меры нашмат больш тэрыторый, чым паказваюць на многіх картах. Насамрэч, насколькі я памятаю яшчэ з 90-х гадоў, калі мне ўжо было не 11 гадоў, а больш чым 18, гаварылася аб траціне тэрыторыі, якая в той ці іншай меры была забруджаная. І, напрыклад, у маёй вобласці берасцейскай я добра памятаю, што забруджаныя былі таксама Лунінецкі раён і Столінскі раён, часткова Пінскі раён. Это аж куды дошла радыяцыя. Людзей адселялі в самыя розныя мясціны, в тым ліку в мой раён. В 90-х будавались домікі для чарнобыльцаў. В тым ліку адзін з маіх сябраў, мой цёзка, дарэчы, прывітанне, калі раптам мяне бачыш. Хлопчык, не буду называць, бо канал стаў экстрэмісцкім прозвішча, не буду называць, но хлопчык, які пад 2 метры ростам з майго класа. Калі раптам пабачыш, я думаю, ты зразумееш, пра каго я. Дык вось ён таксама ўдзельнічаў у будаўніцтве гэтых домікаў. Домікі в маім раёне в вёсцы Кукава будавались, яны будавались са шлакаблокаў, ну, як мінімум я бачыў там. Але, ну, як звычайна ў тыя гады, штосьці трэба з аб'екта, на якім ты працуеш, стырыць, і адтуль прадавалось даволі багата цэмента. Поэтому на яком растворе былі пабудаваныя туды домікі, мне страшна падумаць насамрэч. Мне таксама прапаноўвалі тады, а не трэба табе мешочак цэмента? Ну, скажем так, тады мне мешочак цэмента не быў вельмі патрэбны, поэтому я не браў. Маладзенькі яшчэ зусім быў, мне просто не было куды яго выкарыстаць. Хіба, я не ведаю, што ванну сабе дзе-нибудь у двары з цэмента заліць. Ну вот, не прыходзіла да галавы, прабачце. Людзей перасялялі. Я, дарэчы, пасля 8 класы пашоў вучыцца на кухара, і нам давалі даволі такую нармальную базу, расказвалі пра то, што радыактыўнае выпраменьванне бывае альфа, бета і гама. Напишите в комментах, рассказать вам, что это за выпраменьванне і ў чым розніца, ці не написать. Потому что это асобная тема. Реальность в тым, что у нас в беларускай кухні даволі багата всяких страў варыцца на мясе з косткамі. Так вось, было забаронена варыць бульёны з костак. Нам так, як мінімум, гаварылі, таму што в костках збіраецца цэзій-137. І потым пераходзіць у звар і б'е па арганізму. Таксама людзі любілі ў нашых краях выкарыстоўваць попел са спаленай травы, лісцяў для того, каб удабраць участкі свае. Гэта таксама было забаронена, і больш того, кастры паліць вельмі не віталась, таму што лічылась, што пры згаранні расліннай разнастайнай субстанцыі все выкидывается в атмасферу і дапамагае распаўсюджвацца радыяцыі. Мае сястры, дарэчы, як што, таксама былі праблемы са шчытавідкай, і я вельмі доўга памятаю, як яна піла йодамарын. Є яшчэ адзін такі цікавы пункт. Сёння я пачуў, што украінскі палатнюк, здаецца, прафесар выдаў, што беларусаў не ўзрушыла ніяк аварыя на ЧАЭС, а украінцы прям дэманстрацыі рабілі. Все такое, ну, ты самы радыяцыйны. Можа быць, можа быць. Я жыў у тых местах і ў той час.
Все магчыма, хаця пакуль па здароўю гэтага не скажаш. Прабачце. Да, что-то у меня сегодня крышечку температура, калі шчыра, поэтому скаче моя увага. Але, здаецца, для человека с температурой я даволі некепска трымаюсь, так? Напишите, дарэчы, напишите, ці свечуся, ну раз я радиоактивный, сколько годов бухаешь? Ось не поверишь, не бухаю и не куру. Хочу померти здоровеньким. Пробачьте, что вас расчаровал, господар. 11 человек, это классно. Дык вось, про продукты. Акрамя забароны спаливать листья, траву на некоторый перыяд, акрамя забароны рабіць бульёны. О, дзякуй за падабайку, 17 чалавек, прям вельмі прыемна. Гаспадарства, пішыце каменты, гэта прасоўвае стрым, гэта вельмі карысна, і падабайкі ставце. І, дарэчы, хто не падпісаны на мой канал і каму цікавы, в тым ліку не толькі ж пацыры па Ерэвану і такія відэа, падпісвайцеся. Гэта мне прям, ну, вельмі трэба, ну, толькі калі не з Беларусі. Бо, на жаль, канал прызналі в пятніцу гэтую экстрэміскім. Дык вось, яшчэ былі вялікія праблемы з грыбамі. Многія віды грыбоў по-рознаму накаплююць в сабе рэчывы радыактыўныя, і поэтому нават быў праведзены эксперыментальна, само собой, біолагамі нашымі, тады яшчэ гэтым займались, праведзены аналіз, і цэлы спіс быў грыбоў, якія можна браць, якія не можна. І, на жаль, былі папалі в тым ліку такія вельмі файныя, смачнющыя грыбы, як маслякі. А яны былі аднымі з чэмпіёнаў, ну, прачытаю ваш камент, аднымі з чэмпіёнаў па накапліванню тых самых радыактыўных рэчываў. Доўгі час людзі реально что-то спрабавалі соблюдаць, нават глядзелі вельмі старанна, ну, як мінімум, у маім рэгіёне глядзелі, адкуль малако, таму што, напрыклад, там, дзе ў нас рагачоўская згушчонка, дзе камбінат адзін з самых буйных в этом плане наш беларускі, гэта ж зона, дзе, ў прынцыпе, забаронена выкарыстоўваць малако в ежу, доўгі час было. Я нават не ведаю, хоць абмежаванні снялі пры лукашэнкаўскай сістэме, але, ну, вялікае пытанне насамрэч. А ўжо можна? Дарэчы, у мяне таксама для тых, хто купляе рагачоўскую згушчонку, пытанне. А вы ўпэўнены, што малако, з якога зроблена згушчонка, не з малачка з радыактыўных палей? Каровы, якія паелі траўку радыактыўную. Вось я, напрыклад, магу раз на год дазволіць, мог раней. Зараз, калі зрабілі з надпісам «Рагачоў В», прям выпендрились под дореволюционную российскую альфабетку, я, в принципе, перестал нават раз на год его куплять, хотя тут на Кавказе его валом. Ну и тут цікаво, не распаўсюджваць яны таким чынам радыяцыю прям по всему свету. Я не ведаю. Я могу сказать наконт того, что зменшаюць абмежаванні па выкарыстанні земляў на тэрыторыях, забруджаных той же самой Гомельской области. Ну, так я могу вам рассказать просто выпадок з реального моего жыцця. С 2020 года, да, 2019 год. Я працаваў аховнікам на той момент в одной из структур райпо, и у нас, конечно, валом сдают черницы, але, ну, и конкуренция нехилая. И поэтому наше начальство вырашило, а давай-ка мы зробим ход конем и рванем, отправим фуры закупать чернику в Гомельскую область на самый поўдзень. Потом они не ведали, как этой черники позбавиться, потому что радыакцыйны фон был такі, что ее нават на фарбу не брали.
Так что вітаем сняццё абмежаванняў абсолютно. Можно труціцца, можно всем труціцца, и тым, кому поставляюць. Насколько я памятаю, врэшце рэшт чырніку змаглі продать, не памятаю, ці то в Россию на какие-то промысловые перапрацоўкі, ці то в Китай. Здаецца, в Россию. Диверсию россиянам зрабілі. Ну ладно. Я нават не ведаю, сказаць шкада ці не. Ну, просто зрабілі, да. Наконт всех астатніх абмежаванняў людзі даволі паступова, не хутка, але пачалі забываць пра гэта, пачалі тыя самыя грыбы збіраць і адварваць замест аднаго раза, напрыклад, 3 разы. Знаходзілі інфармацыю в розных медиа, на кшталт газеты «Талака», где писалось, что после 2, а еще лепш 3 адварванняў радиация падает в несколько разов, и можно смело есть и все, что прям забрудженное. Ну и довольно немало людей прям гэтым займалось и займаецца, до речи. Наконт того, что сегодня, до речи, я пачуў ад украинского спикера про то, что всколыхнула, выкликала протесты аварии на ЧАЭС, а белорусы ни при чым, ну то тут так само вельми так себе. Просто розный подход. Украинцы поднялись, сразу нарабили шуму, нарабили, до речи, не в 86-м, нават не в 87-м году, нарабили они их в осени 1988 года. Реально под 10 тысяч массовый протест был. Так что наконт того, что адразу, ну так само вельми так себе. Трэба адзначыць, што менавіта в той момант у нас была свая тэма, якая перекрыла Чарнобыль. Такі вядомы беларусам чалавек, як Зенон Пазняк, раскапаў курапаты і апублікаваў пра курапаты артыкул, дзе па ягоных падліках было забіта пры сталінскіх рэпрэсій да 102 тысяч чалавек. Вот гэта реально было всколыхнуло белорусов. Поэтому все какие-то спробы организовывать разные мероприятия в том году, мерапрыемствы, были связаны менавіта з гэтым, а не з Чарнобылем. Але про Чарнобыль белорусы аніяк не забывали. По-першае, в 89 году семейная пара, прозвище не буду пакуль называть, ну, по шчырасці мне слаба з прозвішчамі, организовала фонд «Дети Чернобыля». И он дзейнічаў до 2012 года. Яны, не браўшы ни одной копейки у державы, за добрачынныя грошы отправляли регулярно на оздоровление в Европу детей. Дети жили часом по несколько месяцев. И трэба признать, что нават тая самая Тихановская побывала в Ирландии, пожила на оздоровлении в той момент, калі працаваў гэты фонд. Украінцы дзейнічалі адным способам, беларусы зрабілі іншым способам. Яны пачалі ратаваць сваіх дзяцей. Ну, я не ведаю, да, гэта не скінула ўладу, але ў нас тады ўсё і так шло к развалу Саюза. А с 91 до 94 года у нас, в принципе, была адносна демократичная улада. А вось с 1890, с 1989 года, в день Чернобыльской аварии, кожны год, до гэтага, да рэчы, нават дыяспоры наши организуюць, там, где белорусов дастаткова, организуется Чернобыльский шлях. И это проводится уже все 40 год, прикиньте. Пакуль улада была больш-менш дэмакратычная, гэтыя мерапрыемствы былі як акцыя смутку і памінання. Пасля прыходу да ўлады Лукашэнкі в 94 году все поменялось, и это стали протестные акции. Самое цікавае, что падчас гарачай весны 1995
1996 года в Беларусі. Якраз падчас чарнобыльскага шляха, в тым ліку перакульвалі міліцейскія машыны. І выйшла тады в Мінску, наколькі я чытаў, я не быў тады там, поэтому мог толькі чытаць медыа, блізка 100 000 чалавек. И больше ці менш массовые мерапрыемствы по этому поводу проводятся дагэтуль, падкрэслю. Нашу упартасць беларускую мы робім гэта 40 гадоў. Фонд на дабрачынныя грошы працаваў з 1989 по 2012 год, пакуль лукашэнкаўскія ўлады не вымусілі яго стваральніка зачыніць. Яны увесь час яму рабілі перашкоды, в тым ліку зрабілі раду, якая кантралявала з 2005 года дабрачынныя потокі. А з 2008 года в прынцыпе ўвялі ліцэнзіраванне на працу з гуманітарнай дапамогай. Хаця якое дачыненне дзяржава да гэтага мела, я не ведаю і не разумею. Хаця што, трэба ж все кантраляваць, што я наіўны, да? І грошыкаў, мабыць, крышачку хацелось. Хаця б у выглядзе якіх-то там падаткаў. І не дапамагло, дарэчы, нават то, што некаторы час адзін з сяброў Лукашэнкі быў в гэтым фондзе. Дарэчы, у 2008 годзе таксама выгналі гэты фонд з будынка в Траецкім прадмесці ў Менску. То есть ціск шоў пастаянна. Ён не спыняўся абсалютна. Хаця людзі рабілі вельмі карысную справу. І з аднаго боку вельмі шмат людзей, дзяцей беларускіх, пабачыла Европу, што, дарэчы, магло сказацца потым і на тым, як яны адрэагавалі на падман на выбарах у 2020 годзе. І аздаравілись так. У многіх дзяцей, якія маглі б захварэць, хвароба не развілась. Плюс яны пазнаёмілись з новымі культурамі, таму што, наколькі нават я ведаю, таму што я ведаю асабіста некаторых людзей, якія ездзілі на аздараўленне в Італію, в Великабрытанію, в Германію. Нават ведаю аднаго чалавека, здаецца, які гаварыў, што ён ездзіў в Гішпанію. Правда, вот этот чалавек крышачку трындзюк, поэтому я не ўпэўнены, што ён сказаў праўду. Вось Італія, Ірландыя, гэта прям былі вельмі масавыя накірункі. Лукашенко даволі хутка пачаў здымаць абмежаванні на выкарыстанне земляў, забруджаных радыеактыўнымі рэчывамі. Прабачце, тэмпературка, я загаварваюсь. Весь час кричал про то, что да, что вы уже, радиация сошла в землю, можно все карыстацца, а як мы закинем гэтыя землі, нам вельмі дорага потым будзе іх адраджаць. Палескі радыяцыйны запаведнік, тэрыторыя, якая ахоўваецца, адкуль просто пад ноль выселеныя людзі. Але я гавару пра Лукашэнку, але і людзі звычайныя, і былі доўга, якія умудрали збіраць вот прямо там грибы, ловить рыбу, полявать, а потом продавать на рынках. А вот это уже были вахлаки белорусцы. Так что ей такие не раз ловили продаж будматэрыялаў з разабраных будынкаў з тых тэрыторый з офігенна зашкальваючым радыяцыйным фонам. Такія таксама былі, трэба прызнаць. Былі так людзі, якія назывались ліквідатарамі на ЧАЭС аварыі. Ім выплачвалі якія-то грошы, былі ільготы, в тым ліку па знаходжанні в санаторыях, па лечэнні в разных медустановах. Але пры Лукашэнке гэта ўсё паступова зменшалось. Адразу было бачна, што Беларусь сацыяльная дзяржава. Яны дапамагалі людзям пачаць самім чым-то займацца, штурхалі іх туды, забіраючы ў іх такія штукі, як льготы, выплаты. Класна.
ничего не скажешь. Меня калі тут про то, что я радыацыйна свечусь, як писали, ну, ведаеце, меня обошла эта штука. Конкретно на мне радыяцыя не сказалась ніяк. Але я жыў у тым раёне, у якім все ж масавага забруджвання радыенуклідамі не было. Так, таксама былі плямы каля некаторых вёсак у лесе, дзе прям зашкальвала. Але гэта не было сплошным потокам, як у розных іншых рэгіёнах. Ну, вось спадарства, такія рэчы я хацеў вам расказаць. Сейчас пагляджу каменты і, мабыць, буду сварачвацца. Дзякуй всем, хто прыходзіў, дарэчы. І калі хто яшчэ, ну, хоць і мала зараз народу глядзіць, але падабаечку было б не кепска паставіць. Так, сейчас мы паглядзім, што там мне нагаварыў чалавек. О, крышачку, конечно, нават панапісаў. Нават один человек. Сколько лет бухаешь? Я говорил. Не, я не бухаю. Савушкин продукт самый большой. Пиздишь. Савушкин продукт большой в чем? В выпуске сгущенки? Ну, блин. Скинь мне фотку где-нибудь, я не ведаю, в комменты. Сейчас теперь есть такая функция на ютубе. Скинь мне фотку сгущенки Савушкина продукта. Да, Савушкин продукт самый крупный. Але ён працаваў у Брэсцкай вобласці. Поэтому его ніхто не абвінавачваў, ну і на маёй памяці ніхто не абвінавачваў тым, што ён можа прадаваць забруджаную радыяцыяй прадукцыю. Поэтому тут я паспрачаюсь. Расходимся, пиздюк. Ну, всего доброго. Ну и уебан. Правды. О, ты, наверное, перевел таблетосы. Да, я прям переел амбраксола, и прям у меня мозги заклинило, да. От амбраксола, прикинь, в очи становится у нас так. Класс, да. До речі, що-то там чоловік писав, що він з Білорусі, по-моєму. Или я того комента не бачу. Цікаво, хто такий активний. Померить температуру не забудь. Да не забуду, не боись. Я збираюсь жить довго. Я ще хочу будувати нормальную Беларусь в будучині. К тебе пацанов отправим. Держи жопку, разорвут. Да? Да ты что? Видишь, сколько разов меня обещали забить, утопить, и да, нават спробовали, с ножом кидались. И нават армяне тут спробовали, и дезертиры российские со мной биться. Ну давай, я что, супраць? До речі, а где я знаходжусь? Расскажи мне, мне вельмі цікаво. Люблю таких товарищей. Чему они потом пропадают бесследно, я вот просто не ведаю. Герои, да, герои, прям. Такие герои, мать вашу. Так, спадарство, все. Больше комментов я бачу нема, подобаек нема, глядачів большасць отсыпалась. Дякую всем, кто был на моем канале, на моем стриме сегодня. И до побачення, до сустрэчы.